4 гульні, гэта 25-я у Луча і 16 заліковых балаў ёсць у каманды, яна размяшчае. Капар у цэнтры поля гуляе з Бацішчавым, перадача на Акубардзія, актыўны бадры у гэтыя хвіліны. І першы удар у створ варот, там все хоча, напэўна, больш актыўны ўдзел у гульні прымаць. А у нас Цярэченка падключаецца да атакі, перадача ў штрафную, удар і нічога. Луч прапануе свой наступ і сваю казырную карту. Можа выцягнуць з рукава. Сцяпанаў, удар і глядзіце. Глядзіце, што можа адбыцца. Яшчэ адна перадача і вось глядзім мы, што ад удар Мікіты Сцяпанова самы небяспечны момант у гэтай гульні. Прамудравым, ну і мяч не адваяваў. Іванов там на выстры не апынаецца. Перадача ў штрафную пляцоўку, рабіў яе Сямёнаў. Удар! І ідзе мяч. Удар і нічога. Шрамченко атрымлівае мяч у штрафной. Перад ім два сапернікі, пас назад, Акубардзія. І трэба прабіць, канешне, Бацішчаву, што ён робіць. Зноў накід. Ну, калі Волкаў і Шрамченко, па словах Меркулова, застануцца ў гульні, то, напэўна, заменіць даў Максіма Андрэева. Яшчэ адзін удар, глядзіце, як класна прабіў. Хто гэта быў? Як все ж таки добра, калі трэнерская скамейка у крокавай даступнасці, і ўсё чуваць. Замест Волкова зараз Дау будзе у нападзенні гуляць Шрамченко. І глядзіце, які момант, і все ж таки здолеў быць. Не хапае яшчэ брамніку ўпэўненасці у сваіх сілах. Паглядзім. Атака Луча і перапраўляе мяч у сваю браму. Хто гэта быў? Гідеон Ба, мне здаецца, і выходзіць наперад Луч. Так, Гідеон Ба. Аўтагол, 42-я хвіліна. Ну, а перадача Кірыла Прамудрава вось стала вынікам гэтага самастрэла. Канешне, нелагічна, зусім нелагічна, калі скончыцца гульня з такім лікам. Ну, застаецца гуляць 3 хвіліны асноўнага часу, колькі там кампенсуе, хвіліны 2-3.